11 300 гектар лясных угоддзяў. Такая тэрыторыя маладзечынскага лясніцтва. Сачыць за лесам, за парадкам на мясцовасці, курыраваць высадку лясных культур, расці дрэвы, назначаць вырубкі. Абавязкі свайго лясніцтва, як у кожную сцяжынку на гэтай тэрыторыі, Дмітрый Дрозд ведае не горш за свае 5 пальцаў. Работа непростая, но очень интересная. Значит, приятно находиться в лесу, значит, приятно смотреть за лесом и видеть, как он растет. Вот. Но, несмотря на это большой труд. За гэтай нелёгкай працай стаяць леснікі, лесарубы, вальшчыкі і трактарысты. Сёння ў падпарадкаванні ляснічага 30 чалавек, а задачы перад лясніцтвам няпростыя. Лес, як і чалавек, можа хварэць. На дрэвы нападаюць насякомыя шкоднікі, сярод якіх жук-караед. Праблема прыйшла на Маладзечыншчыну з поўдня Беларусі. Своечасова загасіць ачагі ўзнікнення і правесці санітарную вырубку таксама абавязак лясніцтва. Час ідзе, змяняюцца падыходы да працы. У маладзечынскай структуры ўжо актыўна працуюць з новымі тэхнічнымі магчымасцямі. Следим за санитарным состоянием леса. Вы знаете, используем квадрокоптер. Вот он есть у нас в нашем лесхозе. Значит, и с помощью квадрокоптера мы можем подняться над любым массивом леса и сверху посмотреть на состояние. Приходится следить за лесом, потому что от того, как мы будем оперативно принимать меры, зависит состояние будущих лесов наших в нашем лесхозе. Таксама лясніцтва актыўна карыстаецца фоталавушкамі. Камеры ловяць злосных парушальнікаў, напрыклад, тых, што выкідваюць у лясны фонд смецце. Рэгулярныя аб'езды тэрыторый, падчас якіх калі-нікалі даводзіцца прыбіраць за нядбайнымі адпачываючымі, таксама ў кампетэнцыі ляснічага. Але калі свой занятак любіш, то ўсё атрымоўваецца, упэўнены Дмітрый. Прафесію ён лічыць асабістым прызваннем. В лесу мы знаем все дорожки, все тропинки, потому что профессия обязывает. Мы бываем в каждом кусочке нашего леса, следим за тем, как он растет, в каком он состоянии. Лесничим я стал, потому что я с детства часто очень бывал в лесу. У меня и мама работала в лесу, значит, и дедушка. Поэтому можно сказать, что преемственность поколений. Вот. Но я ничуть не жалею, что стал лесничим, и им я уже работаю 12 лет. И я вам хочу сказать, что это достойная профессия для мужчины. Агульная плошча ляснога фонда краіны перавышае 9 мільёнаў гектараў. Таму сёння лес – наша самае вялікае прыроднае багацце, а таксама гарантыя экалагічнай бяспекі. А людзі, што працуюць у лясной сферы, гэтую гарантыю штодзённа павялічваюць. Алеся Ушакова, Алексей Андрыеўскі, МКТБ.